А яшчэ шафа, дыван і асабістае месца для цацак, гульняў і баўлення вольнага часу. Другакласніца Лера Сідарэвіч з пінскага пасёлка Садовы з нецярпеннем чакае засялення ў новую кватэру. Разам з братамі і бацькамі Новы год яна сустрэне не толькі ў новым жыллі, але і ў новым населеным пункце – аграгарадку Малоткавічы. Менавіта тут сёлета ўзвялі незвычайнае для района жыллё – зборна-монолитный пятипавярховый дом на 40 кватэр. Ну, конечно, хотелось иметь всегда свой угол, чтобы ничего не снимать. Общежитие для большой семьи, тоже знаете, не очень хороший вариант. Хотя была перспектива взять участок и строить дом. Ну, в общем-то, это намного раньше произошло вот с квартирой и быстрее. Выбрали кватэру, а не прыватны дом і не пашкадавалі. Менш чым праз год атрымалі утульнае і светлае ўласнае жыллё. Нам очень нравится наша квартира, очень огромная, просторная, очень много идей у нас, как мы будем ее украшать, обустраивать, конечно. Для такіх, як гэта шматдзетная сям'я, у новым доме прадугледжана 14 кватэр, 10 з іх сацыяльныя. Яшчэ 30 былі пабудаваны з долевым удзелам уласнікаў і дзяржаўнай падтрымкай. Для аграгарадка Малоткавічы шматпавярховае будаўніцтва ўжо стала нормай. За папярэднія 5 гадоў тут узвялі 4 шматкватэрных дома, сёлета яшчэ 2. Але вось менавіта таким чынам пабудаваны дом стаў першым у раёне. Мы убедились в эффективности данного проекта. Порядка 30% дешевле получается, значит, такое строительство по сравнению с традиционными кирпичными домами, которые мы строили до сих пор. Мы предполагаем построить большой комплекс из 5 многоквартирных домов. В деревне Галева, безусловно, мы будем проектировать с использованием подобной технологии. Это очень выгодно, эффективно и, самое главное, доступно для наших людей, для наших жителей. Штогод у Пінскім раёне здаюць каля 30 тысяч квадратных метраў жылля. Акрамя прыватнага актыўна развіваецца і шматкватэрнае будаўніцтва. Ідзе ўдасканаленне жыллёвай праграмы раёна. Летась Піншчына нават перавыканала план па ўводу жылля ў эксплуатацыю больш чым на 30%. Зараз мясцовыя ўлады актыўна вядуць работы не толькі і ўжо не столькі над фактычнымі аб'ёмамі па забеспячэнні вяскоўцаў жыллём, колькі над яго якасцю і зніжэннем кошту. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».